Канец сусвету. Умовы ў паўночнай частцы штата Нью-Йорк пагаршаюцца. Зараз крыху за 12 гадзін поўначы. Але неба яшчэ далёка не цёмнае. Апынулася, што мясцовыя жыхары мелі рацыю. Неба разбіта. У небе ёсць стужкі белага святла, якія ідуць далёка і шырока, наколькі можа бачыць вока. Яны выглядаюць як расколіны, сказаў адзін з жыхароў. Як расколіны ў самім небе, праз якія нешта пранікае, і мы не можам не пагадзіцца. Здаецца, гэта жахлівы сон, але гэта не сон. І адно пытанне працягвае круціцца ў галаве кожнага, хто стаў сведкам чагосьці, што павінна быць немагчымым. Як гэта змагло здарыцца? Адказ знаходзіцца ў матэрыяле, які мы надрукавалі ў мінулую пятніцу. Тады гэта здавалася амаль мілым. Твор пра дзіўную паветраную з'яву ў невялікім гарадку на поўначы штата Нью-Йорк.